Дональд Трамп зняў санкцыі з Белавіі, а рэжым Александра Лукашэнкі вызваліў больш 50 палітычных вязняў. Ад гэтай сенсацыйнай інфармацыі мы пачынаем пра свет. Цяпер вядома, што самалёты амерыканскай вытворчасці атрымаюць запчасткі ў Беларусі. Пра гэта Александр Лукашенко прасіў раней адкрыта. Вызваленне палітвязняў і зняцце санкцый з Белавіі – гэта пакуль галоўны вынік сенсацыйнага візіту дэлегацыі США ў Беларусі, якая адбываецца проста ў гэтыя хвіліны. Таксама мы ў праграме абмяркуем, чаму Беларусь папярэдзіла Польшу пра атаку дронаў, а чаму беларускае войска, прабачце, іх не збіла. Што азначае заява начальніка генеральнага штаба Рэспублікі Беларусь Паўла Муравейкі і як на дзеянні Беларусі адрэагаваў начальнік польскага генштаба генерал Веслаў Кукула. Пра гэта ў праграме «Пра свет». З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас на Белсаце. І са мной у студыі ўжо мой калега Дмітрий Міцкевич. Мы пачынаем з тобой, Дима, ад сенсацыйнай інфармацыі пра візіт амерыканскай дэлегацыі ў Менск, размовы з Лукашэнкам і дзве галоўныя навіны. Гэта зняцце санкцыяў з Белавіі, то бок Боінгі, якімі карыстаюцца беларускія авіялініі, яны атрымаюць запчасткі, так? Лукашенко пра гэта адкрыта прасіў. І таксама вызваленне палітычных вязняў. Паводле найноўшай інфармацыі гэта 52 асобы. Мы не ведаем іх імёнаў, але ведаем, дакладней ведаем адно імя. Але ведаем, што частка з іх ужо перакрочылі мяжу і знаходзяцца ў Літве. Твой каментар, твои першыя ўражанні ад гэтых падзеяў? Ну, тут цікавая рэч, што санкцыі з Белавіі, канешне, знятыя, таму што гэта, бачна, што для Лукашэнкі важна. Гэта ж в першую чаргу для ягонага самалёта трэба запчасткі. Для беларусаў звычайных зняццё санкцый з Белавіі не значыць роўна нічога. Все роўна нікуды не паляціш. Нічога ў лагістыцы не змяняецца, межы не адчыняюцца, неба не адчыняецца. Тая самая Белавія, ну, цудоўна, будзеш летаць в Хабаровск на нейкім там крыху іншым самалёце. Як бы глобальна расклад гэта не змяняе. Лукашенко гэта хутчэй для сябе і падобна таксама для Пуціна, таму што трэба ж прадэманстраваць, што, ну, Владимир Владимирович, я цяпер магу і запчасткі вам нейкія падагнаць вельмі важныя. І таму падобна, што гэта таксама частка такога стратэгічнага разліку не толькі Менска, але і Масквы. Верагодна, гэта можа быць і агульная гульня. Пра агульныя гульні мы таксама сёння яшчэ пагаворым. Але што цікава, увогуле вось гэтая сустрэча шмат такіх асабістых пасажаў ад Трампа да Лукашэнкі і наадварот. Вось самае яскравае гэта ліст, які Трамп перадаў Лукашэнку. Давайте паглядзім, як увогуле перадача і цытаванне гэтага ліста выглядала, таму што, мне здаецца, момант вельмі знакавы. Прежде всего, господин президент, у меня для вас кое-что есть, и позвольте мне зачитать это письмо от президента Трампа вам, уважаемый господин Лукашенко. Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы случай отметим, хотя у нас не принято там в Беларуси. Мы особенно удовлетворены тем, что признаем великолепную победу белорусской теннисистки Арины Соболенко на открытом чемпионате США в Нью-Йорке. Она представляет собой самое лучшее из того, чем является ваша страна, и мы знаем, что вы очень гордитесь ее достижениями. Мы смотрим с надеждой в будущий год. Мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей от имени народов США и Беларуси. Искренне ваш, подпись президент США. And he signed it Donald. That's a rare act of personal friendship. И, господин президент, обратите, пожалуйста, внимание на подпись. Он очень редко, президент США, подписывается так, первым именем своим. Это особый знак дружбы. Дмитрий, ну, аж просіцца каментар, што все-таки гэта даказвае, што Лукашенко, ягоны рэжым, ён асабіста, ягоныя спецслужбы, дыпламаты ведуць сваю уласную гульню. Это не палітыка, якая ў русле палітыкі Кремля. Так, Лукашенко васал, гэта сатэліт Расіі. Але все-таки поле для манёўру, так нами любимая фраза, ёсць.
і гэты візіт і рашэнні сведчаць пра тое, што все-таки гэта палітыка, ну, можа, не суверэннай дзяржавы, але ён вядзе сваю гульню. Ну, мне здаецца, гэта все ж таки ініцыятыва Злучаных Штатаў, першую чаргу, тому што все ж таки мы бачым, што гэта для іх важна. І мы бачым таксама, ну, зноў жа, гэтыя рэверансы, гэта все ж таки такія знакі, якія Трампу прысутныя. Да? Ён увогуле вельмі любіць такімі вось заісківаннем, можна так сказаць, дабівацца сваіх мэтаў. То бок ён просто... Я б сказаў, заісківанне хто? Лукашенко заісківае? Не, Трамп. Не, я б не сказаў, што ён заісківае. Ну, вось гэта там... Трамп будуе асабістыя дачыненні. Асабістыя, разумееш? Тут падаруначак, запанкі Лукашенку падарыў. Лукашенко цешыцца як дзіця, так? Ліст даслалі, Меланія разам з Дональдам. Так. Ну, это ввогуле экстраардынарная падзея. Так, але гэта нічога не значыць і нічога не каштуе. Канешне, гэта нічога не каштуе, але гэта будаванне асабістых дачыненняў. Так? У тым ліку, так. Як ты ацэньваеш ввогуле як бы ў сухім астатку, так? Зняццё санкцый супраць Белавіі, але тым не менш, неба беларускае застаецца закрытым. Самалёты Белавіі на захад не могуць летаць. Запчасткі да Боінгаў так можна атрымаць. Так, але за гэта вызвалены аж 52 палітычных вязні. У тым ліку шэраг грамадзянаў Літвы, Латвіі, 2 польскіх грамадзянаў і беларускія палітычныя актывісты. Ну і вось тут пытанне, што насамрэч гэта хутчэй вось на дадзены момант, як я гэта бачу, пакуль. Канешне, яны кажуць, што гэта яшчэ першы крок, што могуць быць там далейшае вызваленне, што далей гэты дыялог можа развівацца. Але на дадзены момант грунтоўнай змены сітуацыі гэта не азначае. Ну, вот таму, што вот мы ж размаўлялі. Ну, окей, да, будуць запчасткі для Боінгаў, але беларусы все роўна нікуды не палетуць. 50 чалавек, 52 Палетуць, але чалавекі... в Азію палетуць, в Азію. 52 чалавекі вызвалілі, Так. але зараз адбываецца справа Гаюна, пасадзяць яшчэ колькі, там яны пра 1000 самі кажуць. Так. Пасадзяць яшчэ 1000, дзе грунтоўная змена. То бок зменаў менавіта ўнутры краіны мы не бачым. То бок мы бачым проста пакуль вонкавыя змены, знакі адзін да аднаго. Змены палітыкі рэжыма Не няма, адбываецца. Так. але ёсць гандаль, ёсць бізнес, так? Палітвязняў абменьваюць на адмену санкцыяў. Зміцер, што можа быць далей? Наступныя крокі якія? Ужо пасланнікі Трампа, спадар Кол, кажа пра адкрыццё амбасады. Што гэта значыць, адкрыццё амбасады? Ну таксама гэта падобна яшчэ адзін крок, які будзе хутчэй в плане сімволікі, та, ну, лепшы абмен інфармацыяй, зразумела ж. І таксама, ну, вот сімвалічна паказаць, глядзіце, у нас мы павысілі ўзровень дыпламатычных дачыненняў. Вяртаем яго. Але вот яшчэ што важна. Важна якраз пра тых самых палітвязняў паслухаць, як Лукашенко на гэта выказваецца. Ён ужо адкрыта кажа, што мы гатовы гандляваць. Мы вот спецыяльна гэтую цытату выбралі, таму што і нават даем яе ў поўным фармаце, бо мне здаецца, што там важна практычна кожнае слово. Давайте, калі ласка, паслухаем. Ну и Джон, слушая недавно Трампа, я так понял, с вашей подачи, скорее всего, его очень волнуют вопросы, как он сказал, заложников или как там, политзаключенных и еще чего-то. Заложников, да? Заложников. Я не против. Давайте обсудим эту тему так глобально. Еще это важно почему? Потому что в Европе, и особенно наши, беглые мы их называем, они так хотят примазаться к этой теме. Ну, Крис, ты это хорошо знаешь. Я хорошо информирован, ты с ними переговоры ведешь и с нами. Ради бога, это ваше дело, с кем вести переговоры. Но в связи с тем, что много здесь всякой фальши, я думаю, что нам стоит обсудить эту тему, затронуть ее, и я вам выскажу свою позицию. Она всем в Беларуси известна. Мы абсолютно не сторонники того, чтобы эти люди находились в исправительных колониях, тем более они не за политику осуждены, на статей таких нет в Уголовном кодексе. Если Дональду интересно, наверное, не очень, мы можем по каждому человеку представить суть его правонарушений и преступлений. Но я готов обсудить эту тему, и если Дональд настаивает на том, что он готов забрать к себе этих всех освобожденных, Господь с вами, давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он это так называет. Поэтому откровенно говорю, что мы здесь ничего не прячем. Давайте и этот вопрос обсудим, хоть он для меня абсолютно не главный, да и для вас, наверное, тоже хватает в мире проблем.
Зміцер, ну ось з'являецца актуалізацыя інфармацыі пра тое, што хто сярод з'яўляюцца новыя імёны, скажем так, вызваленых палітычных вязняў. З'явілася інфармацыя, што паводле нашай нівы вызвалі Міколу Садкевіча. Міколай Садкевіч, палітвязень, адзін з галоўных ворагаў, апанентаў рэжыму Лукашэнкі, які вельмі доўга сядзіць ужо ў турме, і не было ніякіх навінаў працяглы час, так? Так, але мы бачым пакуль вось зноў жа таксама, каб гэта акрэсліць. Гэта на дадзены момант не палітычны трэк, а гуманітарны. Паколькі, ну, калі ўжо называць рэчы сваімі імёнамі, то мне вельмі спадабалася дэфініцыя, якая, мне здаецца, спадар Лявончык яе ввёў в абарот, што гэта не вызваленне палітвязняў, гэта прымусовая дэпартацыя. Таму што людзі в краіне не застаюцца. І калі мы кажам пра нейкія палітычныя погляды, ну, от як на гэта будуць глядзець в Европе? А якім чынам гэта змяняе сітуацыю в Европе? То, што в Літву зараз прыедзе 50 іншых мігрантаў, умоўна кажучы, ну, вот калі взяць вот чыста прагматычна, да, вот цынічна і прагматычна, якім чынам гэта змяняе сітуацыю з бяспекай? Якім чынам гэта змяняе сітуацыю з тым, што тэрыторыя Беларусі далей выкарыстоўваецца Расійскай Федэрацыяй для агрэсіі супраць краінаў Захада і Украіны? Пакуль гэта сітуацыю грунтоўна не змяняе. І нават тая ж самая адмена санкцый супраць Белавіі можа па факце абернуцца пастаўкай замежнай авіёнікі для расійскага военно-прамысловага комплексу, напрыклад. Зміцер, звярні ўвагу вось на што акурат в гэты час, в гэтыя дні, калі амерыканская дэлегацыя наведвае Беларусь, у гэтыя ж дні беларуская дэлегацыя наведвае Вашынгтон. Менавіта на днях беларуская дэлегацыя сярод яе ўдзельнікаў, між іншых, Сергей Тихановскі, так, наведала Белы дом. То бок Тихановскі в Белым доме, а прадстаўнік Белага дому прылетае ў Менск. І гэта досыць цікава. І Лукашенка нават намікнуў, як бы, так, што беглыя штосьці там робяць, але падкрэсліў цікава, як бы ён пагадзіўся з тым, што амерыканцы, што гэта справа амерыканцаў з кім размаўляць. Так, маўляў, вы размаўляеце там з кім хочаце, і ён разумее, што яны размаўляюць, паміж сабой ёсць кантакты, ён ведае пра гэта, і ён на гэта пагадзіўся. Відаць, ён задаволены ўсё-такі тым, што ён атрымаў то, пра што прасіў. Ён атрымаў зняццё санкцый для Белавіі. Это азначае, што запчасткі да самалётаў Боінг, між іншага да яго самалёта Боінг 737, на якім ён лётае, можна будзе легальна набыць у ЗША. І гэта акурат для яго добрая навіна. А для нас добрая навіна тое, што вызваляюць палітвязняў, і мы даведаемся чарговыя імёны. Ужо вядома, што пакуль што неафіцыйна вядома, што Мікола Садкевіч быў вызвалены сёння сярод 52 палітычных вязняў. Так, ну і тут на самой справе варта яшчэ сказаць аб тым, што паралельна з гэтым трэкам мы бачым, як зараз рэжым Лукашэнкі будзе спрабаваць прадставіць гэта як сваю там асабістую перамогу і гэтак далей. І калі казаць аб тым, наколькі гэта супадае з жаданнямі Крамля, то мне здаецца, супадае на 100%. Таму што Крамлю, ну якая розніца Крамлю вось да беларускіх палітычных вязняў? Яны яго не цікавяць. А вось тое, што Лукашэнку будуць успрымаць як незалежнага актара, якога можна будзе прадаць в якасці, ну, глядзіце, это ж нейтральны бок, яны ведуць перамову з амерыканцамі. Гэта тое, што Крэмль спрабуе прасунуць. Яны якраз такі в сваёй рыторыцы пастаянна падкрэсліваюць, што гэта незалежная краіна, яны ведуць незалежную палітыку, ну, вон, глядзіце, і гэта яшчэ адзін аргумент. Ну, глядзіце, вон яны з амерыканцамі размаўляюць, вось у іх там сустрэчы нейкія адбываюцца, палітвязні выпускаются. Так. Но але Путину от этого не холодно. Я с тобой крыху не згодны. Все-таки з'яўленне амерыканскай амбасады, паўнавартаснай, дакладней вяртанне амбасады США ў Менск, гэта падкрэсленне таго, што Беларусь суверэнная дзяржава, не сатэліт Масквы, так? Альбо хай сабе сатэліт, але аднак США прызнае Беларусь як незалежную дзяржаву, так, якую вялікі ўплыў Расіі, але вот ёсць наш амбасадар, так, гэта важна. Ужо паволі заканчваючы наш гэты хуткі аналіз таго, што сёння адбываецца ў Менску, і не забываем, што і беларуская дэлегацыя дэмакратычных сіл знаходзіцца ў ЗША, так, гэта таксама цікава. Лукашенко сказаў пра штосьці такое, што ён назваў великой сделкой, так? Так. Лукашенко сказаў великая сделка, так? Давайте заключим великую сделку. На эту думку, что это может быть за великая сделка Лукашенко с Трампом? Что это может быть? Ну, тут так само, я думаю, што гэта пытанне да банкаўскай сферы, падобна, таму што гэта яму цікава. І я думаю, вось таксама можа быць пытанне гэта да, ну, спроба націснуць на еўразвяз з пытаннем калійных угнаенняў і гэтак далей. Але я не думаю, што тут у Злучаных Штатаў ёсць нейкія вялікія рычагі.
Тому що, ну, знову ж, ми вертаємося до питання, а що, яким чином випуск політв'язнів впливає на ситуацію з незалежністю Білорусі і з тим, що вона уявляє погрозу для еўрапейскага кантыненту, для бяспекі ва ўсходняй Еўропе. То бок гэта сітуацыю не змяняе. І таму мне здаецца, тут якраз такі магчымасці абмежаваныя. Калі пытанне банкаўскай сферы і калі пытанне, скажем так, асабістага прызнання Лукашэнкі, ну вось гэта здолее яго пераканаць у вызваленні палітвязняў, ну так, але я пакуль не бачу нейкай падставы для грунтоўных зменаў. Нават калі добра ён зараз вызваліць ўсіх палітвязняў, якія ёсць на дадзены момант, што яму перашкаджае далей набраць новых, гэта раз. По-другое, мы не бачым нейкіх падставаў для грунтоўных зменаў унутры краіны. Вот в чым праблема. Але мы бачым, што вялікая гульня Лукашэнкі з Дональдом Трампам пачалася, она працягваецца. Сёння вызвалілі вялікую групу палітвязняў. В прынцыпе, за невялікую саступку з боку США, санкцыі супраць Белаві, гэта невялікая саступка, але Лукашенко атрымаў канкрэтны вынік, якім можа пахваліцца. І для сябе галоўнае. І для сябе. Ён гэта можа адчуць проста на сабе. Я спадзяюсь, што гэта закончыцца сапраўды вялікай здзелкай, ну, в тым сэнсе, што ўсе беларускія палітычныя вязні будуць вызваленыя ў выніку гэтай здзелкі, так? А Лукашенко не атрымае скасавання ўсіх санкцыяў. Зрэшты, США гэтага зрабіць і не могуць, таму што большасць санкцыяў уведзеная еўразвязам супраць рэжыму Лукашэнкі, а не США. Мы ў гэтым месцы паставім кропку і перайдзем до наступнай тэмы, да расійскіх дронаў, якія выкарысталі тэрыторыю Беларусі для атакі супраць Польшы. Рэжым Лукашэнкі адхрысціўся ад суудзелу ў гэтай аперацыі. Маўляў, дроны збіліся з курсаў, і Беларусь іх таксама збівала. Ніякіх доказаў збівання дронаў у беларускім небе няма. Аднак начальнік генштаба і віцэ-міністр абароны Беларусі Павел Муравейка заявіў, што Беларусь папярэджвала Польшу пра дроны. Польскі бок гэта пацвердзіў. Што гэта ўсё азначае? Больш у сюжэце, а пасля яго вернемся да размовы са Змітром Міцкевічам у студыі. У ноч на 10 верасня Россия выпустила 40 ракет и 400 дронов по Украине. 19 беспилотников пересекли мяжу с краиной НАТО. Частку з іх збілі ў польскім небе. Першае парушэнне паветранай прасторы Польши адбылося апоўначы, апошняе 7 раніцы, то бок атака цягнулася 7 гадзінаў. Гэта першы выпадак, калі расійскія беспілотнікі былі збітыя на тэрыторыі краіны НАТО. Таму ўсе нашы саюзнікі вельмі сур'ёзна ставяцца да сітуацыі. Мы не зафіксавалі ніякіх ахвяр, цяпер ідуць пошукі частак збітых дронаў. Каб подбить атаку, польские военно-паветранные силы задействовали боевые самолеты F-16, а падтрымку оказали союзные силы НАТО, голландские самолеты F-35 и итальянские самолеты «Авакс». Для паветранага назірання и кіравання полетами вертолеты Ми-24, М-17 и Black Hawk. Таксама упершыню Польша задействовала артыкул 4 НАТО, что означает надзвычайныя консультации дзяржаваў альянсу. Саюзнікі поўныя рашучасці абараняць кожны сантыметр тэрыторыі саюзнікаў. Мы будзем уважліва сачыць за сітуацыяй уздоўж нашага ўсходняга флангу. Нашы сродкі супрацьпаветранай абароны пастаянна знаходзяцца ў гатоўнасці. Еўразвяз анансаваў увядзенне чарговых санкцый супраць России ў адказ на атаку. Мы стали свидками необдуманного и беспрецедентного порушения паветранной просторы Польши и Европы больше, чем 10 российскими беспилотниками «Шахет». Европа цалком солидарная с Польшей. Пасланне Пуціна зразумелае, і наша рэакцыя таксама павінна быць зразумелай. Нам патрэбен большы ціск на Расію, каб яна села за стол перамоваў. Нам патрэбныя большыя санкцыі. У выніку атакі на Польшчу ніхто не пацярпеў. Абломкі аднаго са збітых дронаў пашкодзілі жылы дом недалёка мяжы з Беларуссю. Раптам гук і падае люстра ў пакоі. Адзін з дронаў, як сказаў на прэсавай канферэнцыі польскі віцэ-прэм'ер Радослав Сікорскі, упаў у 10 кіламетрах ад ягонага дому, іншы ў 75 кіламетрах ад польскай сталіцы. Частка беспілотнікаў заляцела з тэрыторыі Беларусі. Афіцыйны Мінск адхрысціўся ад свайго ўдзелу ў атацы. Начальнік генеральнага штабу Беларусі Павел Муравейка адрапартаваў, што адсочваў рух дронаў, якія нібыта збіліся з курсу, і інфармаваў пра іх польскі і літоўскі бакі.
По имеющимся каналам взаимодействия в период с 23 часов 9 сентября до 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной радиолокационной обстановке с дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов. Поляки подтвердили, что такая информация с Беларуси поступала, что, правда, гэткі обмен информацией не з'являецца выключным, адзначылі аперативным командованию Збройных сил Польши. Таксама нельга выключать, дзеянні афіцыйнага Менску могут снести пропагандистский характер. Но в данном случае так называемые представители Беларуси, официальные представители Беларуси пытаются сделать хорошую мину при плохой игре. Этот ответ и это действие, вот эти действия, они полностью согласованы с Кремлем. И сейчас Беларусь хочет показать себя страной, которая как бы мы не участвуем в этом всем, если что, мы вас предупредили. Но здесь возникает серьезный вопрос о том, как эти объекты попали в воздушное пространство Беларуси, где было белорусское ПВО и почему они их не сбивали. Белорусское министерство обороны доводит, что допомагало сбивать беспилотники. Что правда, сёння достоверность информации, якая сыходит от офиційных крыніц у Беларуси, подлягае сумневу. Аккурат праз паўдня пасля залёту дронаў Польша зазнала таксама атаку інфармацыйную. Як сцвярджае міністр цыфрызацыі гэтай дзяржавы, яе ажыццяўлялі з фэйкавых аккаунтаў у соцсетках з Расіі і Беларусі. Гэтак гібридная вайна Лукашэнкі і Пуціна супраць Захаду прымае самыя розныя формы. Ад крызісу на мяжы, дыверсіяў, падпалаў да шпіёнскіх сетак, інфармацыйных атак і запуску беспілотнікаў. Зміцер, ну галоўнае пытанне, як мне падаецца, чаму Беларусь не збіла гэтыя беспілотнікі, калі яны ляцелі ў беларускім небе? Ну і вось гэта якраз пытанне, да? Таму што тут мы падыходзім увогуле да грунтоўнай праблемы. Ці яны ўвогуле былі ў курсе, што запланавана і як гэта адбываецца. Бо калі яны кажуць, што вот, ну, глядзіце, мы палякаў папярэджвалі, мы хацелі іх там папярэдзіць вось пра гэтыя намеры і гэтак далей, і гэта самае, вот нібыта, каб гэтыя палякі там былі папярэджаныя, што лятуць гэтыя дроны, то чаму тады было гэтыя дроны не збіць? Ну, Тым больш, што ў Берасці знаходзіцца полк супрапаветранай абароны, 115 полк, так. цэлы полк у Брэсце ёсць. Якраз, то бок все магчымасці ёсць. Ну вот летуць гэтыя дроны, вы ведаеце, што яны летуць в Польшу, зараз збіліся з курса і залетуць в Польшу. Может быть, таму і не збілі, што падумалі, што окей, яны летяць у Польшу, навошта нам марнаваць нашы там боезапас, ракеты ці набоі, а яны ж так Польшу летуць. Ну але гэта ж танна, і калі вы хочаце выставіць себе такімі добрымі, і зноў жа, калі вы хочаце падкрэсліць, што вы дзейнічаеце незалежна, што вы суб'ект, вы збіваеце гэтыя дроны і паведамляеце пра гэта. А тут, прытым, вот мне вельмі падабаецца таймінг у гэтай гісторыі. Таму што заява Муравейкі аб тым, што мы там папярэджвалі палякаў і гэтак далей, выходзіць в 9:37. То бок в 9 раніцы Муравейка прыйшоў на працу, тому што раней за 9 раніцы начальнік генштаба на працу не прыйдзе. І вот з 9, вот ён в 9 прыйшоў, і з гэтага моманту яны пачалі гэтае відэа здымаць. На відэа вельмі бачна, што ён глядзіць не проста в камеру, калі ёсць промптер, таму што вы можете, паважанае спадарства, напрыклад, на нашым прыкладзе ўбачыць, калі мы нешта чытаем з промптеру, то мы глядзім вось так проста ў камеру і можам чытаць тэкст. А ён глядзіць не проста вось так у камеру, а вось так у бок вочы касіць, то бок у яго каля камеры, значыць, стаіць там планшет альбо штосьці, па якім паказваецца тэкст. Гэта значыць, што яны былі не падрыхтаваныя, рабілі хутка. Гэта ўсё дзеля таго, выснова з гэтага якая? Як мага хутчэй гэта выкінуць в інтэрнэт. Гэта значыць то, што яны не былі паінфармаваныя аб расійскіх планах. І таму гэта была імправізацыя. Да, што ўжо была імправізацыя, такая партызанка, бо трэба было нешта. Я не зусім з тобой згодны. Я разумею, пра што ты гаворыш, але мне падаецца, што гэта все-таки частка вучэнняў запад 2025. Так, яны фармальна пачынаюцца 12 верасня. Але вядома, як гэтыя вучэнні адбываюцца. Яны могуць раней пачацца, пазней закончыцца. Так? І яны адпрацоўвалі атаку па Польшы, рэакцыю Польшчы, максімальную дальнасць дронаў праверялі. Так. І што цікава, вось гэтая заява Муравейкі, яна стварае ўражанне, што Беларусь гэта добры сусед.
яна клапоціцца пра бяспеку Польшчы, так, папярэдзіла палякаў. І, дарэчы, што цікава, польскі бок, начальнік польскага генштаба, генерал Веслаў Кукула, вчора ў інтэрв'ю аднаму з тэлеканалаў заявіў, што гэтае папярэджанне, гэтае апярэджанне па часе, то, што загадзя Беларусь папярэдзіла, дапамагло нам. І ён быў здзіўлены тым, что он покреслил, что он был удивлен тем, что Беларусь, якая моцна эскалуе ситуацию на межи, вырашила пойти на такую супрацу. Для меня это выглядает как спроба заховать как бы добрую мину при кепской гульне. Так. Отбывается в учении, в рамках яких отпрацовывается сценар атаки дронами на Польшу, на судню державу, на будучыню. Магчыма, в рамках падрыхтоўкі будучай агрэсіі. Чаму не? Тут важна яшчэ вось што адпрацоўваюцца адразу некалькі рэчаў, але таксама калі б ўсё было падрыхтавана, мне здаецца, то заява Муравейкі з'явілася б, напрыклад, да 5-й раніцы. І тады ім прыйшлось бы гэта каментаваць раней. І глядзі, што я яшчэ не скончыў важную думку. Беларусь, вайскоўцы Лукашэнкі маскіруюць адказнасць. Так, абсолютно. Беларусь суудзельнік агрэсіі супраць Украіны. Беларусь суудзельнік вучэнняў Захад 2025. Яны адбываюцца, у тым ліку, на тэрыторыі Беларусі з удзелам беларускіх сілаў. Але Муравейка кажа, што мы папярэдзілі палякаў. І гэта сапраўды так, яны папярэдзілі. Дык, а чаму ж не збілі тады гэта дроны? Такое ўражанне, што гэта вялікая аперацыя, каб увесці ўзман, у тым ліку, польскае грамадства, паказаць, што Беларусі можна давяряць, калі ў той жа час дроны з тэрыторыі Беларусі ляцяць, мігранты працягваюць беларуска-польскую мяжу атакаваць. Так, але тут вельмі важна, што, па-першае, вось гэты таймінг, але яшчэ адна рэч. Таксама гэта тое, што аперацыя по-любому гэта частка вучэнняў, адназначна тут я з тобой на 100% згодны, толькі і думаю, што можа быць якраз пра вось гэтыя рэчы, пра некаторыя часткі, якраз такі Лукашенко мог быць не паінфармаваны, каб яны таксама зноў жа сочаць за рэакцыяй. І расейцам жа таксама гэта важна ведаць. І што яшчэ важна, яны адначасова з гэтым запусцілі інфармацыйную аперацыю в польскай інфармацыйнай прасторы. Давайте паглядзім, зараз выйдзе ў нас на экран графіка, якая паказвае, як у каментарах в польскіх сацыяльных сетках, каго больш за ўсё вінавацілі в атацы дронаў на тэрыторыю Польшчы. І мы бачым, што 38% каментароў вінавацяць Украіну. Украіна ўзгадваецца больш, чым Расея. Што гэта боты, тролі, што гэта расійскія боты, расійскія тролі. Гэта тое, што Расея робіць ужо доўгі час і ў што яна інвестуе вялікія грошы. І таму вось гэта нават больш небяспечна, чым тыя самыя дроны, якія залецелі. Вось раскол грамадства і спіхванне адказнасці з сябе на нешта іншае дзеля таго, каб запаволіць рэакцыю. І гэта таксама выкарыстоўваецца ў падрыхтоўцы да агрэсіі. Абсалютна. Трэба ўвесці хаос, разграй, вбіць в клін в грамадства, так? І такім чынам падрыхтаваць глебу для будучай магчымай агрэсіі. Зміцер, у нас ужо скончваецца час у гэтым блоку, толькі нагадаю, што сёння адбыўся візіт, ці адбываецца яшчэ візіт дэлегацыі США ў Беларусь, у выніку якой было заяўлена пра зняццё санкцый з авіякампаніі «Белавія» і вызвалены больш 50 палітычных вязняў, у тым ліку Мікола Садкевіч і таксама філосаф, метадолог і журналіст Владимир Мацкевіч таксама быў сёння вызвалены. Больш імёнаў пакуль мы не ведаем. Яшчэ таксама пераходзім да наступнай тэмы. Анархіст і блогер Мікола Дзядок вызвалены, вось таксама з'явілася інфармацыя. Гэта трэцяе імя, якое нам вядома. Мы мусім перайсці ўжо да наступнай тэмы. Гэта тэма звязаная, это працяг развіцця нашай тэмы вучэння ў захад, Зміцер. Польшча зачыняе мяжу з Беларусю бестэрмінова. Калі адкрыюць, невядома. Экспорт кітайскіх тавараў праз беларуска-польскую мяжу заблакаваны. Адразу пасля абвяшчэння гэтага рашэння стала вядома, што ў Еўропу прыляціць Ван І, міністр замежных справаў Кітаю. Ужо ў панядзелак ён сустрэнецца з віцэ-прэм'ерам і міністрам замежных справаў польскага ўраду Радославам Сікорскім. Ці Кітай прымусіць рэжым Лукашэнкі і, што яшчэ складаней, Пуціна да дээскалацыі і саступак. Больш у сюжэце. Цішыня павісае ў паветры, як мінімум на бліжэйшыя некалькі дзён усе памежныя пераходы на мяжы Польшчы з Беларусю зачыненыя. Закрыем мяжу з Беларусю, у тым ліку чыгуначнай часткі, у сувязі з манёўрамі Захад-2025, а поўначы ў чацвер, з чацверга на пятніцу.
Афіцыйна вучэнні працягнуцца з 12 до 16 верасня. У Польшчы расійска-беларускія манеўры разглядаюць як пагрозу нацыянальнай бяспецы і ў выпадку чаго гатовыя падоўжыць блакаду мяжы, калі небяспека застанецца. Mam nadzieję, że Спадзяюся, што Лукашенко зразумее, што перагнуў палку. Шансаў мала, а рашэнне польскія ўлады агучылі 9 верасня. Лукашенко ў гэты час праводзіў вялікую нараду з кіраўніцтвам Нацбанку і банкаўскай сістэмы ды ўрадамі. Пытанне скінулі да ўзроўню МЗС. Кшыштафу Ажану, часоваму паверанаму ў справах Польшчы ў Беларусі, выразілі вусны пратэст. Либо Польша так не уверена в своих вооруженных силах и считает, что данный расклад в пользу Белоруссии, ну тогда, значит, такие вооруженные силы в Польше. Либо второй момент – это вот та же милитаризация. Відавочна Рыжанкоў намякае на польскія вайсковыя вучэнні Iron Defender з удзелам кантынгентаў дзяржаваў НАТО. Гэта рэакцыя на захад 2025. To ma swoje różne konsekwencje, między innymi... Між іншым адказам ёсць манеўры па нашым баку польскага войска і саюзных сілаў. За паказальнай дзёрзкасцю беларускага рэжыму крыецца праблема. Праз закрыццё мяжы Лукашенко рызыкуе згубіць свае, а што яшчэ больш істотна, чужыя грошы. Пад пагрозай кітайскі экспарт, які ідзе ў еўразвяз па беларускай чыгунцы. Агулам па сушы, паветры і моры летась Кітай экспартаваў у Еўропу тавараў больш, чым на $500 трыльёны, сведчаць дадзеныя праекту Market Insight Apply. Бо ўсё ж таки на гэты шлях той же Кітай даволі шмат спадзяванняў ускладае, плюс да таго яшчэ і зваротны шлях. Вось літаральна колькі дзень таму крыху болей можа прайшоў першы цягнік з Еўропы ў Кітай па гэтым шляху з таварамі польскімі, з таварамі літоўскімі і гэтак далей. Так што тут, власна кажучы, у інтарэсах абодвух бакоў трымаць вось гэтыя самыя межы без бар'еру і, скажем так, празрыстымі для тавару. Вядома, існуюць альтэрнатыўныя гандлёвыя шляхі, так званы сярэдзіны калідор ад Китая праз Цэнтральную Азію, Каспійскае мора, Азербайджан і Турэччыну. Аднак ён больш складаны, чым беларускі. Там значна больш межаў і бар'ераў. Таму цяпер, відаць, у Кітаі папярэдне падлічваюць страты. 15 верасня ў разгар блакады чыгуначных перавозак з Кітаю ў еўразвяз у Польшчу прыбудзе міністр замежных справаў Кітаю Уан І. Пазіцыі той жа Польшчы і спробы Польшчы выкарыстаць Кітай як вось гэты інструмент у сваім процістаянні з беларускім рэжымам ці з той жа Расіяй, тут абмежаваны даволі магчымасці Польшчы, і тут трэба быць гатовымі да даволі рашучых крокаў. Тым часам беларуская дзяржпрапаганда рашэнні польскіх уладаў называе беспадстаўнымі, а вучэнні Захад 2025 адкрытымі і празрыстымі. Для большай важкасці па тэлебачанні паказваюць нібыта абураных жыхароў Беларусі. Любая закрытая граница – это плохо. Плохо, конечно, что они так закрывают. Надо только узнавать, чтобы они открывали. И всем будет хорошо. Але трапіць у Польшчу ўсё ж таки можна аўтобусам праз Літву або аўтам, калі за стырном уласнік транспартнага сродку і да таго мае нацыянальную літоўскую візу або ВНЖ. Праз Латвію толькі аўтобусам. Можна на цягніку праз Калінінград. Адтуль у Польшчу ездзяць аўтобусы. Праз Грузію, Арменію, Турцыю і Аб'яднаныя Арабскія Эміраты самалётам. А пакуль без таго вялікія аўтамабільныя чэргі на мяжы толькі павялічваюцца. Рэйсы дзяржаўных перавознікаў на перыяд закрыцця пераходаў паволі скасоўваюць. У беларускіх дэмакратычных сілах заклікаюць польскія ўлады не распаўсюджваць забарону на шараговых беларусаў. Зміцер, ну вось цяпер галоўнае пытанне пасля візіту амерыканскай дэлегацыі ў Менск, вызваленне палітычных вязняў, працягу вось гэтай вялікай здзелкі паміж Лукашэнкам і Трампам, працэсу гэтага, да? Галоўнае пытанне. Ці ў гэтай сітуацыі Польшча сапраўды бестэрмінова закрые мяжу? Бо такая заява прагучала учора ад міністра ўнутраных справаў Марціна Кірвінскага, я працытую: «Хочу падкрэсліць, што гэта не закрыццё толькі на час вучэнняў Захад 2025. Мяжа будзе закрытая бестэрмінова, а адкрыем яе толькі тады,
калі сітуацыя дазволіць запэўніць поўную бяспеку, заявіў ён на радыё ТОК-ФМ. Што ты пра гэта думаеш? Тут насамрэч мне здаецца гэта не лукавства. Яны сапраўды адкрыюць яе тады, калі пабачаць нейкія змены, і мне здаецца, што ім трэба будзе прадэманстраваць нейкі рэальны вынік. Пакуль мы чулі пра вызваленне 2 грамадзянаў Польшчы, вось ёсць папярэднія звесткі, калі там, напрыклад, будзе імя Анджэя Пачобута, альбо монаха Кармеліта, якога затрымалі нібыта за шпіянаж, нібыта за шпіянаж. то тады, можа быць, гэтая пазіцыя будзе змененая. Але мне здаецца, што ўсё ж такі будуць чакаць і больш сур'ёзных Дмітр, калі каротка, чаго ты чакаеш ад візіта міністра замежных спраў Кітаю Ваны, які прылетае нечакана крыху у Варшаву, агулам Еўропы, але ў Варшаву сустрэцца з Радославам Сікорскім проста ў панядзелак? Я думаю, гэта таксама спроба націснуць на рэжым Лукашэнкі і Пуціна. Гэта вось, паколькі в Польшчы выдатна разумеюць, што гэта абодва васалы Кітая, Пры тым, што Расія гэта тэхналагічны васал, і яны выдатна разумеюць, што без кітайскіх тэхналогій яна нікуды не паедзе. А Лукашенко гэта той чалавек, які на Кітай таксама шмат спасылаецца і якому з Кітаем дамаўляцца даволі нескладана. Зноў жа, яны на адной мове размаўляюць, мове дыктатуры. І таму гэта таксама хутчэй за ўсё гэта рыторыка кшталту: слухайце, вось гэта ваш гоблін, вы яго, калі ласка, і супакойце. Таму што мы не супраць гнаць вашыя тавары далей в Германію, але, калі ласка, разберыцеся з пытаннямі бяспекі. Мы на яго ўжо ўплыву не маем, ён з намі размаўляць не хоча, мы з ім ніяк не можам знайсці агульных кропак, яны вон толькі удзельнічаюць в аперацыях разам з расейцамі па запуску дронаў, то, калі ласка, ўжо вы з ім разберыцеся, калі вы хочаце, каб была бяспека вашага гандлю в Европу, каб вы маглі далей гэтым карыстацца. Так, давай патлумачым, чаму кітайцы так рэзка адрэагавалі. Таму што блакада поўная межы, то бок закрыццё ўсіх памежных пераходаў Польшчай на межы з Беларусю азначае затрыманне, у тым ліку, чыгуначнага гандлю, экспарту кітайскіх тавараў у еўразвяз. Мы ведаем, што чыгуначны шлях праз Расею, Беларусь і Польшу гэта... 2/3. Невядома колькі. Дакладна невядома. Гэта адзін з 3 асноўных шляхоў. Паветраны шлях, чыгуначны шлях, так? І марскі шлях. Ёсць яшчэ альтэрнатыўныя шляхі, якія пакуль што не вельмі выгадныя, не распрацаваныя. Гаворка ідзе пра транскаспійскі калідор. І калі рэзка блакуецца вось гэты шлях чыгуначны праз Берасця, то кітайскія кампаніі могуць несці велізарныя страты. А гэта гаворка ідзе пра вытворцаў электрычных аўтамабіляў, якія цяпер праводзяць вялікую экспансію ў еўразвязе. Гаворка ідзе пра вытворцаў электронікі, магчыма, нейкіх прамысловых складаных машынаў, станкоў, так? Гэта прымусіла проста Кітай дзейнічаць і прылецець разабрацца на месцы. Я думаю, што варта чакаць пасля візіту Ваны нейкіх крокаў у Пекіну ў дачыненні да Лукашэнкі. Груба кажучы, званка таварыша Сі Цзіньпіна да Лукашэнкі. Абсалютна, таму што яму трэба з гэтым разбірацца. Гэта тое, што на іх уплывае. Бо з таго, што я ведаю, 2/3 наземнага гандлю менавіта па чыгунцы ідзе якраз такі праз беларуска-польскую мяжу. Вось гэтага кітайскага ў Еўропу. Таму гэта сур'ёзны удар. Так, і мы маем цяпер рэзка змяніўшуюся сітуацыю. У Менск прыляцелі прадстаўнікі Трампа. Гэта чакалася, будзем шчырымі, візіт прадстаўнікоў Трампа чакаўся. Пытанне было толькі калі, колькі Лукашенка вызваліць палітвязняў, хто будзе ў гэтым спісе і за што. І мы ўжо маем адказы амаль на ўсе гэтыя пытанні. Гэта пачатак чагосьці, што Лукашенка сам назваў вялікай здзелкай з Трампам. Але тут ёсць і глобальныя іншыя гульцы. У гэты самы час Кітай атрымлівае праблемы на польска-беларускай мяжы, і Кітай вымушаны дзейнічаць на беларускім накірунку. І рэзка Беларусь і беларуска-польскае памежжа становіцца цэнтрам не толькі супрацьстаяння Расіі супраць Украіны захаду, але месцам, дзе сутыкаюцца інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі і Кітайскай Народнай Рэспублікі. Зміцер, да чаго можа прывесці вось гэта вялікая глобальная гульня, в цэнтры якой знаходзіцца наша Рэспубліка Беларусь? Тут вельмі цікава, канешне, якія будуць далейшыя крокі. Таму што, мне здаецца, ўсё ж галоўны фактар, які зараз уплывае, гэта
дзеянні расійскай федэрацыі, таму што мы ведаем, што калі Расія будзе далей працягваць свае планы па эскалацыі супраць захаду, а мы ведаем, што яны ў яе ёсць, і мы бачым, што яны хочуць Про гэта сведчаць дроны ў расійскія ў польскім небе. То гэта якраз таки можа парушыць абсалютна любыя схемы, тому што ты можаш дамаўляцца, ты можаш вызваляць палітвязняў, можаш сустракацца, адмяняць санкцыі, але калі нехта працягвае пасылаць дроны, пасылаць дыверсантаў, спрабаваць наладзіць агентурную сетку і ажывіць внутры краінаў Еўропы, дэстабілізаваць грамадства пры дапамозе інфармацыйных атак, і гэта ўжо ўсім зразумела, то ні пра якую стабілізацыю казаць не Ты даводзіцца. так кажаш песімістычна, я крыху аптымістычны акцэнт дам на канцы. На мою думку, што калі будуць вызваленыя палітычныя вязні, а ў тым ліку мы ведаем, што вызваленыя асобы, якіх мы асабіста ведаем. Мікола Дзедок, Мікола Статкевіч, Спадар Мацкевіч. Это все асобы, які нам асабіста знаёмы. Это нашыя калегі старэйшыя і так далей. Калі Беларусь у выніку гэтай гульні захавае свой суверэнітэт, застанецца суб'ектам міжнароднага права, а калі амерыканская амбасада будзе там, то гэта так станецца, так? І калі мы будзем у цэнтры гэтых інтарэсаў, я думаю, што ў Беларусі ёсць надзея на будучыню, яна пакуль што не страчана, і прапаную нам гэтай думкі трымацца. Зміцер, вялікі дзякуй за каментар. Дарагія сябры, гэта была праграма пра свет на Белсаце. Заохочую вас подписываться, каментаваць, дзеліцца думкамі, крытыкаваць нас, калі для вас это бяспечна. Всего вам добрага, трымайцеся і да наступнай сустрэчы.